Сталін ходзіць па садам і збірае слівы. Хто ў калгасы не пайшоў, той будзе шчаслівы. Усе гэтыя разгоны, маўляў, Ленін прыдумаў Беларусь. Сталін абсолютно ўсё нам даў. А вяршыня нашай дзяржаўнасці, гэта БССР, падмацоўваецца нібыта калектыўным народным меркаваннем. Нельга адмаўляць, канешне, пэўны сантымент пэўнай часткі беларусаў да саўка. Што раней, што зараз. Але вось массовая любоў без памяти – гэта абсолютный миф. Мы канал «Загляние солнца». Давайте поразважаем, что насамрэч думали беларускія люди про Ленина, Сталина, калгасы и московскую уладу. Отбилка. Товарищ Ворошилов, война на носу, а конница Будённага пайшла на каўбасу. Сегодня я буду працягваць агучваць припевки, за что загадзя прашу прабачэння. А таксама я буду дзякаваць вам за падтрымку нашага канала, які вось который месяц робіцца менавіта вами. У нас уже больш за 300 супорцераў. Гэта вау, як круто і прыемна. Вы сапраўдны топ. Калі ёсць жаданне далучыцца да каманды нашых данацераў, мы маем Баймі кофе, крыптагаманец і кнопку супер дзякуй. Усялякая дапамога істотна, усялякая дапамога вельмі карысна. А цяпер давайте далей спяваць прыпеўкі і глядзець гэты відос. Узгадать советскую песню конца 30-х «Если завтра война, если завтра в поход». Такий ось гімн советскому милитаризму. Але на Віцебшчыне, там, дзе ў шашы ці бычкі, дзе акурат тады рос Васіль Быкаў, песню спявалі зусім па-іншаму. Если завтра война, мы забьем кабана и зарежем сляпую овечку. Мясо сами з'ядим, шкуру мойшу сдадим, и за гэта получим копейку. Жудасная антысоветчына, і гэта конец 30-х. Ужо пасля раскулачвання, калектывізацыі, чыстак, голаду, падаўлення усялякага супраціву збройнага ці інтэлектуальнага. Выпаленае поле, карацей. А людзі вось так вось пра савецкую ўладу. І гэта толькі адзін са шматлікіх прыкладаў прыпевак, прыказак, жартаў. Народ тупо абсцёбываў усё савецкае. У калгас дарога прямо, а з калгаса касяком. У калгас пашлі ў лаптях, а з калгаса басяком. Ленін грае на гармошку, Сталін скача гапака. Скора будзе у калгасе по 100 грамм на едака. Припевка, ну то бок по-расійску частушка, гэта 4 радкі, кароткая даволі песенка, якая перадаецца з вуснаў у вусны і жыве абсалютна сваім жыццём. Канешне, гэта не прыклады нейкага там высокага стылю, тут няма супермастацкіх якасцяў, але у прынцыпе у гэтым і ўся соль. Народны палітычны фальклор ва ўмовах тоталітарнага вакууму інфармацыі і дыскусіі стаў адзіным нефармальным каналам камунікацыі. Фактычна, гэта тагачасныя мемы і тэлеграм-каналы, толькі што офлайн. Іх не пісалі куклаводы з Варшавы, іх ствараў менавіта народ. На жаль, сёння мы ведаем толькі крупіцы гэтага фальклору. І не толькі таму, што такая прыпеўка надзённая, яна жыве нядоўга, не перадаецца з пакалення ў пакаленне, а таму, што савецкая ўлада ўсё гэта выпальвала калёным жалезам, бо, натуральна, баялася. Палітычны гумар адразу ж быў криминализованы, але про гэта пазней. А пакуль вось вам живое народное слово. Сталин, Ленин, Ворошилов – чистые грабители. Ехал дядька с навозом и того обидели. Например, у 1937 году у выдавецтва Академии наук БССР поступил сборник белорусского фольклора. Але у ЦК прилетела скарга члена партии Брэнейзена с такими вот словами. У сувязі з тым, што большасць нявыдадзеных работ Академіі навук, пачынаючы з 1925 по 1937 уключна, былі забаронены да друку і канфіскаваны, няма ўпэўненасці ў дабраякаснасці гэтага зборніка. То бок, реально фольклор быў такі, што мама не гаруй. Яго нельга было ані записываць, ані выдаваць. Як у нашым у калхозе сядзіць сучка на парозе, яна брэша ноч і дзень, зарабляе працадзень. Трудаднівы, трудадні, ах вы трудадніцы, ходзіць бацька без штаноў, маці без спадніцы. Большасць прыспевак гэта жэсць, смерць, голад. Там багата цікавых вобразаў, хто ёсць хто. Ленін звычайна выстаўляецца як сатана і натуральны чорт. Часам народ у вершаванай форме прапаноўваў яму устаць з маўзалея і паглядзець, што ж вакол у выніку робіцца. Сталін звычайна людажор, крывапійца. То бок у той час, як дзяржаўная прапаганда стварала хвалебныя вобразы і Леніна, і Сталіна, натуральна, як багоў з нябёсаў, народ ставіў іх на месца ў сваіх прыспеўках. Ленін, Сталін на лугу грызуць конскую нагу.
Мне падаецца, што шэдэвр. Там можна дзяліць па блоках пра Варашылава, пра Леніна, пра Троцкага, пра ЧК, ці вось вялікі блок пра забор хлеба і харчоў, каб прадаваць гэта ўсё на захад. Людзі па выніку заставаліся галодныя. Такая палітыка справакавала голад, галадамор ва ўкраіне, на Кубані, а таксама і ў нас. Уся савецкая ўласць на курынай ножцы, усю пшаніцу за граніцу самі на картошцы. На варотах серп і молат, а ў хаце смерць і голад. Няма хлеба, няма сала, контрактация забрала. Хлеб по плану государству, а картошка на вино. А колгаснику за это говорящее кино. Тут, в принципе, все зразумело. Я патлумачу вам. Замест нормального жыцця и тупо, нормалёвых продуктов большевики давали агитацию, газеты, картинки, и кино про Чапаева. Але люди адчувалі, што іх натуральна дураць. Канешне, у народа прысутнічаў і аптымізм. Вось адзін з нешматлікіх, праўда, прыкладаў. А на новых вратах, на новай калітцы задавіўся камуніст на суровай ніцы. 2 гармошкі, 1 бубен. Мы ў калгасе жыць не будзем. Усю бульбу папячэм і з калгасу уцячэм. Разобьется горшок, рассыпется каша, разбежится колгас, земля будет наша. Ці вось прымаўка. Вось едзе Сталін на таракане, трымае сялёдку ў кармане. Як мы бачым, тэма з тараканам існавала задоўга да 2020 году. Дарэчы, вы можете здзівіцца, чаму столькі ўсяго пра ежу і голад. У прынцыпе, все ясна і зразумела, бо гэта надзённае. Людям трэба было выжываць. Хватит смотреть на ценники, кольки каштуе бульба, картошку, яких она размеров. 5 рублей, 7 рублей, да хоть по 20, блин, задолбали своей картошкой. Незадоволенность была настолько широкой, что справиться не могли ніякія апараты ідэалогіі, камсамолу, партыі, нават карныя органы. Про іх мы зараз і раскажам, але да гэтага давайте адаб'емся. Яшчэ ў 1928 годзе, здавалася б, НЭП, яшчэ не Сталіншчына, ОГПУ СССР фіксаваў. Павялічылася колькасць выпадкаў з'яўлення антысавецкіх вершаў, прыпевак, райкоў і гэтак далей, якія хутка засвойваюцца сялянамі. Яны атрымалі значнае распаўсюджанне ў вуснай перадачы. З'явіўся такі тэрмін «кулацкая частушка». Услед за гэтым у метадычках і дакладах чытаем «откровенная и замаскированная антисоветская агитация, злостная критика социалистического строительства и коллективизации». За такое адразу гоў у лагер, бо самымі уважнымі слухачамі народнай творчасці аказаліся менавіта чекісты, і іх агентура на месцах. Дарэчы, вельмі цікава, што бальшавікі самі пачалі працаваць з фальклорам, тыпу насуперак. Разумелі, што гэта важна, то бок спрабавалі укласці ў народныя вусны свае карысныя ім наратывы. Напрыклад, у 1930-м выйшаў аж на зборнік «Ленин в русской сказке и восточной легенды». Было там, на жаль, і пра Беларусь. Поляки пачалі перемагать нас, рассказывает белорусская сказка. Но Ленин сговорился с ними в кости гулять. У него рука легкая, как кинул кости, так и выиграл. Тут заключили мир. Гаворка, безумоўна, вядзецца, і зразумела, што навядзецца пра рыжскі мир. Канешне, балючы для саветаў, але беларускі народ у іх разуменні па тыпу яго па свежых слядах счытаў як натуральны цуд і зразумела прыпісаў гэты цуд Іллічу. Рэальная сітуацыя была зусім іншая. Вось, напрыклад, у вёсцы Жаўры Сініцкага сельсавета Бешанковіцкага района 29 студня 1937 года на вечарынцы пад гармонік распевалі контррэвалюцыйныя песні. Сакратар райкома паведамлял у ЦК камуністычнай партии. Нами направлен в этот сельсовет партийно-комсомольский актив района для проведения соответствующей политической работы по всем колхозам сельсовета. А по линии НКВД принимаются меры розыска зачинщика для привлечения к ответственности. И так паўсюдна. Вельмі часто, что цікава, антысоветчыну спявалі дети. Например, у Чачэрскім районе дети были допытаны и показали, что почули песню от жабрака, які спяваў яе под скрипку на колгасным дворы и на базаре. Адказам былі зразумела рэпрэсіі. Дастаткова паглядзець статыстыку, колькі і ў які год людзей пашло за краты за антысавецкую агітацыю. А людзям жа яшчэ і клеілі ў плечы трацкізм, тэрарызм, шпіёнства і далей па спісе. У гулагу сярод сядзельцаў была асобная катэгорыя анекдотчыкі.
Ну, памятаеце, як у нас людзі сядзелі за каментары? Нешта такое падобнае. І лайкі, дарэчы. Тыя, хто сеў, як бы зараз сказалі, за мемы і рэпосты, а тады за анекдоты, прымаўкі, прыколы. А самы распаўсюджаны мем 30-х – огурчики, помидорчики, Сталин Кирова убил в коридорчике. Яго пераказвалі і ў Менску, і ў Москве, і ў Ленинграде. Гэта пра забойства Кірова, з якога і пачаліся чысткі. А намёк такі, што сам Сталин свайго кента і заваліў. Вось толькі за гэтыя некалькі словаў селі, натуральна, тысячы людзей. Ці вось гісторыя трамвайшчыка з Віцебска. Чалавек працаваў сабе на трамваі і неяк у дэпо калегам загадаў загадку. Палова сядзіць, палова трасецца, чакае, каб сесці. Што гэта? Адказ, зразумела, трамвай, але ў следчага была іншая версія – савецкая краіна. Палова сядзіць, палова трасецца. Ну, насамрэч, падобна. Той кіроўца трамвая, на жаль, загінуў у лагеры. І ў гэтым адказ на пытанне, чаму ўжо ў 90-е гады этнографам было вельмі цяжка па крупіцах збіраць гэты матэрыял. Людзі, выжыўшыя людзі, проста баяліся гэта прагаворваць і агучваць. Вось адказ, уласна народны, запісаны этнографамі. Я частушек много знаю, и хороших, и плохих. Хорошо там уживется, кто не знает никаких. Ну, нібыта як зараз. Нема у тебя профиля в соседках, няма за что зачапиться. Карным ворганам, зразумела. Лепш маўчы, бухай и ходи на работу. Быў наогул выпадок у 90-е, калі газета «Звезда» объявила конкурс «Живы фольклор». Типа, присылайте нам, калі ласачка, свою творчасць, а мы яе надрукуем. Одна жанчына специально приехала з вёскі ў Менск, каб закінуць свой ліст у паштовую скрыню з камароўскага рынку. Ну, то бок, каб не можна было адсачыць яе адваротны адрес. Там же яна і написала: «Ах, редакцыя «Звезды», як ты просіш нас заўзята, вышлі фото, адрес хаты. Каб лягчэй было за краты, будзе хата для мяне у турме за кратамі, бо прыпеўкі ўсе мае крытыкай багатыя». Гэта 90-е гады. Уявіце, наколькі глыбака у людзей засеў гэты страх, каб банальна выказацца. Вось так вучылі народ маўчаць, бо кожнае неасцярожнае слово – гэта турма і гарантаваны паламаны лёс. А мы пасля дзівімся, чаго беларусы маўклівыя, нейкі тыпу закамплексаваныя, дзе ж наш фальклор і ўсё такое. А гэта тупа эфект зашытага роту. Давайте адаб'емся. Давайте я распавяду вам сяго толькі адну прыватную гісторыю, каб зразумець, як яно працавала. Гісторыя, зразумела, трагічная. Люты 1937 году вучань 7 класу ў вёскі Анонічы Крычаўскага района Магілёўскай вобласці дасылае ў газету «Звезда» свой першы вершаваны вопыт, ну, вершым дасылае. Звалі хлопца Ягор Калбеев. Як высветлілася пасля следства, ён любіў Купалу, Коласа, Броўку, Чарота і спрабаваў сам пісаць. Верш называецца «Песня мужика». Ён не гумарны і даволі доўгі. Расповад вядзецца ад імя мужика-селяніна. А цяпер у мяне адабралі зямлю. У калгас аддалі, а я з голадам мру. 8 дзетак маіх пухнуць з голаду ў прах. Жонка тоже ляжыць, мазалі на руках. Што цікава, у вершы не толькі пра бяду чалавека, але пра рэальнае становішча. Але мараль, яна такая неагрэсіўная, рахманая і талерантная, як заўжды ў беларусаў. Возьму востру косу и сякеру свою. С песней «Грань на врагов, отплати за землю». Ты умеешь врагам добра плату платить. Столько будзе крыві, что вовкам не попить. Вовкам – гэта ваўкам. Карацей, семикласнік фактычна паабяцаў советам крывавую лазню. Бо мужик умее платить за свою крыўду. З газеты ліст перадалі не ў друк, а ў ЦК, а з ЦК ў органы. У выніку ў сакавік 1937 году, менш чым праз месяц, арыш самого хлопца, яго бацькі, а таксама 2 суседзяў мужикоў, бо тыпу яны ж разам гэта все выдумлівалі ці як мінімум слухалі таго хлопцу, як ён свой экстрэмізм распаўсюджвае. Усе спачатку адмаўлялі сваю віну, але пасля праз год пад катаваннямі і праз умовы утрымання прызналі яе. На суде зноў пайшлі в адказ. На траіх ім далі 35 гадоў. Мужикам по 10, хлопцу 5. 3 сям'і з жонкамі і малымі дзецьмі засталіся без кармільцаў, а ў вайну загінулі. Дадому у Беларусь наогул вярнуўся толькі бацька хлопца Яўхім Калбеев, які сядзеў у лагеры ў Карэліі. Ён прыехаў у Беларусь у канцы 40-х. Ну, зразумела, паламаным чалавекам. Ягор сядзеў у Соль-Лагу. Памёр недзе ў Расіі ў 58 годзе. Дадому так ніколі не вярнуўся. Пра такі геноцид спадар швед чамусьці не распавядае. На жаль, яно вельмі добра кладзецца ў гісторыі з арыштамі за неасцярожныя пасты і каментары з нашага ўжо часу. Жартавалі і пасля Сталіна. Хрушчоў у народным уяўленні гэта клоун, балбатун, яго вобраз хутчэй не страшны, а такі смешны. Яго ў народнай творчасці параўноўвалі са свінам, дурным царом, у якога з галавы расце кукуруза, альбо
выбачайце, Челлис. Брежнева малявалі клоунам, які з'ехаў з глузду, раскладаецца на вачах як жывы труп, ну, неадекватно. У меня вчера готовился к сегодня. Сегодня надо готовиться, завтра встречать этого мексиканца. Разам з тым, гэта ўжо час урбанізацыі. Беларусы едуць у гарады, у палітычным гумары з'яўляецца куды больш расійскай мовы і мацюкоў. Часта пераказваецца ўжо агульнасавецкія прыколы, якія чалавек мог пачуць, напрыклад, у цягніку дзе-небудзь па дарозе ў Сімферополь, а пераказаць ужо ў лазні ў Менску ці ў Бешанковічах. І тут варта, канешне, разумець, што выпадкі пасадак гэта найбольш гучныя галасы, якія трапілі ў поле слыху органаў. Яны выказвалі тое, што думалі іншыя. Людзей саджалі, здаецца, ўжо ў ліберальныя часы хрушчоўскай адлігі, калі вязні гулагу вярталіся з лагероў па амністыях. Тым не менш, у 1957 годзе ўсё адно у БСР за антысаветчыну пасадзілі аж на 48 чалавек. Давайте яшчэ адзін прыклад. Аграном з прозвішчам Пяхота, 1913 году народжання. Член КПСС, меў вышэйшую адукацыю, жыў у Кобрынскім раёне, і вось ён у студзені 1957 года на закрытым партыйным сходзе калгаса пасля чытання зноў-такі закрытага ліста ЦК КПСС выступіў з прамовы, у якой крытыкаваў урад і пераказваў у дужках анекдоты антысавецкага зместу. У выніку асуджаны паводле артыкула антысавецкая агітацыя і прапаганда. Так савецкая сістэма ў 60-70-х стала па тыпу менш крыважэрнай, але людзі не перасталі яе крытыкаваць у фальклорнай форме. Цэлай асобнай катэгорыяй стаў фальклор пра самагон. Бо гэта, як ні дзіўна, на вёсцы стала яшчэ адной формай нязгоды з савецкай улады. Тыпу, вы нам гарэлку сваю з крамы, а мы сваю вам прапануем. І тут жа расклад пра ўсю калгасную сістэму. Самагонка удалася, уся брыгада напілася. Як напіўся брыгадзір, на работу не хадзіў. Аграном, як заліў вочы, дык паставіў дзень рабочы. Заатэхнік, як напіўся, у кармушку уваліўся. І з раёну было 2 і яшчэ 1 галава. І міліцыя была, самагончку піла. Бабам-бабам-пам. Калі вам кажа, што беларусы гэта савецкія людзі на генетычным узроўні, заўжды верны і паслухмяны, узгадаць, калі ласка, гэтую нашу гісторыю з фальклорам. Фальклор, жарты, прыспеўкі, а часам нават жаночыя галашэнні былі адказам людзей на савецкую рэчаіснасць. Доказам таго, што ўнутрана чалавек гэта ўсё не прымаў і лічыў фальшывым. Так, людзі, каб выжыць, маглі вязаць дзецям чырвоныя гальштукі, хадзіць на першамай з плакатам, але ўжо дома ў сталовай, у лазні, ў цэху прыгаворвалі, як Сталін, Ленін на лугу грызуць конскую нагу. Прекрасна. І калі сучасныя таварышы думаюць, што барацьба з мемамі ці лайкамі зменіць грамадскую думку, яны ўсё ж такі памыляюцца. Можна сцішыць гэтыя галасы ці прымусіць маўчаць, але думаць па-іншаму ты не прымусіш. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Дзякуй вам вялікі за прагляд, дзякуй вам вялікі за донат. Калі вам падабаецца наш прадукт, наш трудовы этас і культура, можна стаць спонсорам. Усе неабходныя інструменты ў апісанні відоса. Яшчэ раз дзякуй і давайце беларусець разам.